У Гомельской области выкананне пастаўленай кіраўніком дзяржавы задачы забяспечвае маштабная гандлёвая сетка. Абслугоўванне насельніцтва ажыццяўляюць больш за 9 тысяч гандлёвых аб'ектаў. Пераважная большасць тавараў на паліцах айчыннай вытворчасці. Там, дзе няма стацыянарных крам, а гэта больш за 1600 населеных пунктаў, да працы далучаюцца аўтамагазіны. Графік выездаў не менш за 2 разы на тыдзень. Привозят сюда все е. Что нема, закажем, привезут нам. Свежее все у нас свежее. Вот и хлеб свежий, и батон, и пранички свежие. Все, что мы будем казать, и молоко свежее. Асноўным аператарам у сельскай мясцовасці застаюцца арганізацыі спажывецкай кааперацыі. Потребительская кооперация – это как замкнутый цикл, замкнутый процесс такой. Потребительская кооперация существует, и он заключается в том, что здесь мы заготавливаем продукцию, сельскохозяйственную продукцию в том числе, мы же ее перерабатываем, и мы эту продукцию реализуем. Каб кантраляваць цэны, аналізаваць асартымент і забяспечваць выкананне закону, у рэгіёне на пастаяннай аснове праводзяцца маніторынгі гандлёвых аб'ектаў.